На пачатку 90-х у Верховным Савеце была створана футбольная каманда, і дэпутаты час ад часу, дакладней, раз на тыдзень, гулялі ў футбол. Быў сярод футбалістаў Александр Лукашенко, аматар чырвонага. Ён прыходзіў у чырвоным трыко, у чырвоных трусах. Чым запомніўся? Ну, я б на першае месца паставіў яго помслівасць. Калі ён палічыў, што нехта яго там пакрыўдзіў, а футбол — гэта ж кантактная гульня, там немагчыма без гэтага, ён будзе на полі, знойдзе магчымасць, каб табе недзе паставіць нагу там ззадзі, збоку, таўхануць, але вот гэта ў яго было. При этом нельга сказаць, што Александр Лукашенко на футбольным поле быў баец, які змагаецца за перамогу до конца. Перабудова, рэформы, дэмакратыя, галоснасць, плюралізм. Пры канцы 80-х гадоў жыхары Савецкага Саюза трапілі ў эпоху крутых зменаў і крутых магчымасцяў. Самыя актыўныя ішлі хто ў бізнес, хто ў палітыку. Два беларускія хлопцы, Александр і Анатоль, рушылі ў дэпутаты. У іхніх біяграфіях шмат агульнага: нарадзіліся ў вёсцы, працавалі на зямлі, потым армія, педагагічныя ВНУ. А пазнаёміліся яны ў 1990 годзе ў тагачасным парламенце, Вярхоўным Савеце. Гулялі разам у футбол, былі ў адной камандзе на палітычным полі. Менавіта Анатоль на адным з пасяджэнняў Вярхоўнага Савета запусціў прэзідэнцкую кар'еру Аляксандра. Яны разам выйгралі той палітычны матч, а потым сталі зацятымі супернікамі ў лёсавызначальнай гульні без правілаў. Эмоция, конечно, слязу амаль прабіла. Реально, калі ты ходзіш по этой тэрыторыі, з якой звязана часцінка самого сябе. Адсюль я пачынаў. Это моя стартавая пляцоўка і для працы, вот для такой сталай, калі я ўжо пачаў мець працоўную кніжку. І ў палітыку я адсюль пашоў. 1989 год – это ожидание перемен к лучшему, потому что на дворе уже буйствовала перестройка горбачевская, и люди, конечно, надеялись на лучшее, в первую очередь. Это необратимость демократических процессов, гласность. Люди узнали о сталинщине очень много, о сталинских преступлениях. Конечно же, людей взбудоражила и Чернобыльская катастрофа, потому что наша республика, Белорусская ССР, оказалась наиболее пострадавшей от этой техногенной катастрофы 20-го столетия. Поэтому посредством выборов люди почувствовали, что могут достичь результата, наказать зажравшихся, по их мнению, коммунистов, ну и выдвинуть других совершенно людей, которые смогли бы решить их проблемы. Я работала, что лошадь! Я работала, что трактор! А где моя пенсия? А где моя жизнь? Я получаю 100! 105 рублей! 9 копеек сдачи! С чего мне жить? Пресса писала: «У нас, студентов, положение еще хуже, чем у рабочих. За котлету, напичканную хлебом, приходится платить в столовой 1,5 рубля. А как будет дальше, когда износятся джинсы, кроссовки?» Прыходзіць у кабінет, там 34 маладых чалавекі. Думаю, что там? Яны говорят: «Мы, Анатоль, вот пришли да цябе з такой прапановай. Давай мы зробім рэвалюцыю». «Ну, давайте, — говорю, а в чым фішка?» Яны говорят: «Вот ты гатовы пайсці кандыдатам у дэпутаты?» Анатоль Лябедька, 1961 году нараджэння, палітык, педагог. У юнацтве разам з бацькам працаваў камбайнёрам у калгасе. Скончыў факультэт гісторыі і французскай мовы Менскага педінстытуту. Пры канцы 1980-х гадоў пасля службы ў арміі намеснік дырэктара школы-інтэрнату ў Ашмянах. У 1990 годзе абраны дэпутатам Вярхоўнага Савету БССР. А 90-е — гэта было акно магчымасці для ўсіх, незалежна ад таго, дзе ты працуеш: у школе, у шпіталі, там, на прадпрыемстве. Гэта было подых свабоды. Краіна жыла ў такім рытме. Людзі адчувалі, што яны могуць на нешта ўплываць. Ім падавалася такое, што яны могуць нешта змяніць. Это было файна. Побач з дэмакратыяй суседнічалі інфляцыя і таварны дэфіцыт, і віну за гэта людзі ўскладалі на камуністычнае начальства. Голосовали за перестройку, чтобы жить было лучше. А где же оно лучше, если мыло у 3 месяца раз не получше полкуска, так это лучше жить, рук нема чем помыть. Вот перестройка. Так перестройка началась. Это можно. А вы за кого голосовали? Ни за кого. Не голосовала. Я работаю день и ночь, а голосовать я не хочу ни за кого. Для народных депутатаў СССР там можна было нам усё набыць і ўсё па памяркоўных цэнах. То, значит, усё ішло па-савецку, як і было да гэта, але я да гэтага не меў дачынення. Станіслаў Шушкевіч, 1934 году нараджэння, палітык, фізік, першы кіраўнік Беларусі. Пры канцы 1980-х гадоў прарэктар па навуковай працы Белдзяржуніверсітэта. У 1989 годзе абраны дэпутатам Вярхоўнага Савету СССР. У 1990 годзе стаў дэпутатам Вярхоўнага Савету БССР, а затым яго старшынём. Надзея была. Я ж убачыў з'езд народных дэпутатаў, там таксама вялікая надзея, але старыя сілы былі вельмі моцныя. Я тады не разумеў, дзеля чаго яны так трымаліся за эту сваю ўладу. Яны многае мелі на этом. Извините, пожалуйста, можно вас на секундочку? Мы увидели, вы только что записались на холодильник «Минск». На какой год примерно? Ну, я спросил, сказали, лет через 27 можно будет получить. Это примерно какой год? Это 2000, 2017. Але ўжо до нас стала прыходзіць інфармацыя, як жывуць на Захадзе. Ну, это ж на самое натуральна, мы бачылі, что там у нас был дефицит, были талоны. Вот зараз моладзь не ведае, что такое талоны. На мыло там, на цукар и так далей. Вот. І калі мы на заводзе прыходзілі, мы працавалі, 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 нам давалі нейкі заробак, а мы прыходзілі, у краму не маглі набыць. Сяргей Антончык, 1956 году нараджэння, палітык, лідар рабочага руху. Пры канцы 1980-х рабочы Менскага прыборабудаўнічага завода. У 1990 годзе абраны дэпутатам Вярхоўнага Савету БССР. Арганізоўваў масавыя страйкі працоўных. Усе выбары савецкія, яны былі, 99% людзей, яны былі фікцыі. Яны хадзілі на выборы, потому что там напоі продавались на этих, и все, люди все зразумелі, все смеялись з этой выборы, але па заведёнке хадзілі, хадзілі, мы ходзім, і все. А калі ўжо пачались першыя вылучэнні, акрамя камуністаў, вы ж разумееце, это ж было, одни камуністы ішлі на выборах, гэта было вельмі цікава, это было прорыв. Вось тут, у гэтай зале, сядзелі, шумелі, віталі апладысментамі жупранцы, якім я удзячны, таму што яны падтрымалі ў 90-м годзе менавіта перамены, былі вялікія спадзяванні. Людзям было проста цікава прыйсці паглядзець, што яны нешта выбіраюць. А што трэба для людзей, вот, калі ідзе выбарчая кампанія, каб былі залы запоўненыя, тады эмоцыі зусім іншыя. Малады 28-гадовы Анатоль Лябедзька, які прыехаў сваёй маладой камандай на аўтобусе. І вось тут я сказаў гэтыя словы, што калі я стану дэпутатам, то аўтобусы будуць прыходзіць своечасова і дарогі будуць добрыя. І вот гэтыя людзі, якія былі, это было вот нечакана абсалютна. Вот яны пачалі пляскаць у далоні, там шум такі пайшоў. І гэта было, мяне яшчэ больш узмацніла, што мяне ветліва сустрэлі, значит, мне ёсць падтрымка, зала як бы моя. Я разумею, што калі ты ідзеш і калі ці дрыжыкі вот адчуваеш, вот тут людзі, і ты бачыш это, ты іх пачынаеш да слёз вот шкадаваць, што вот яны такія разгубленыя прыйшлі, і тады ты адчуваеш, што яны цябе пачынаюць любіць. Вот мы тады любілі людзей, яны нас любілі. Мы ішлі да людзей, мы выступалі, мы адчувалі, мы былі адзіныя. Это, в общем-то, то место, где я всегда могу тихонько спрятаться. Лукашенко, ну, это типичный представитель, скажем так, деревенской, скажем так, прослойки, вот, с гуманитарным образованием, окончивший исторический факультет Могилевского государственного университета, но потом резко решивший изменить свою судьбу и стать аграрником. В 1987 году стал директором Шкловского совхоза «Городец», ну, который по тем меркам был довольно слабеньким. Вот тут я иногда прячусь. Он понял совершенно однозначно, что его задача стать известным. Потому что известность, популярность превращалась в политический инструмент. И он стал одним из самых известных белорусских депутатов. Аляксандр Фядута, 1964 году нараджэння, паліткансультант, літаратуразнаўца. Пры канцы 1980-х гадоў школьны настаўнік расійскай мовы і літаратуры. У 1991 годзе сакратар ЦК ЛКСМБ Беларускага камсамолу. Пасля яго ліквідацыі кіраўнік Саюзу моладзі Беларусі. Известность легко трансформировалась в политическое влияние. Конечно, он этого хотел. Политическое влияние означало до некоторой степени власть. Дарэчы, палітычная кар'ера Аляксандра Лукашэнкі была пад пагрозай праз выпадак са збіццём падначаленага ў саўгасе. Але дэпутацтва ўратавала ад крымінальнай справы. Ну, выглядаў ён неяк старавата, я скажу так, не жанчына, таму магу гаварыць, выглядаў ён, ну так сабе. Это наши огурцы. Такая маленькая теплица в трудное время на нас выручает. В наш Верховный Совет 12 созыва выборы состоялись 4 марта 90 года. Верховны Савет 12 склікання — это першы парламент у Беларусі у савецкі перыяд, які быў абраны на пераважна прыстойных дэмакратычных выбарах. Тагачасныя дэпутаты займелі статус, роўны з міністрамі, мелі сакратарак, службовыя машыны, на якіх яны, вось як Анатоль Лябедзька, ездзілі з Мінска ў свае акругі. Дэпутат Верховного Совета 12 склікання, гэта быў народны дэпутат. Я падкрэслю слова «народны дэпутат». І у цябе была магчымасць нармальна працаваць, па тым часе быў добры заробак, ну, я лічу так, вот, параўноўваючы з тым, што я атрымаў у школе, і гэта давала мне магчымасць там не думаць пра кавалак хлеба, а займацца акругай, займацца выбаршчыкамі, аддаваць сябе цалкам парламенцкай працы, заканадаўчай працы. Конечно же, главная сила альтернативная, которая выступала на этих выборах, был Белорусский народный фронт. Трэба было, каб антыкамуністычныя, можа, антысацыялістычныя сілы, каб яны аформіліся неяк арганізацыйна. І атрымалася, што это стаў Беларускі народны фронт. Валянцін Голубеў, 1955 году нараджэння, палітык, гісторык. Пры канцы 1980-х гадоў супрацоўнік Інстытуту гісторыі Акадэміі навук. З 1990 года дэпутат Вярхоўнага Савету, намеснік старшыні Беларускага народнага фронту. Калі б іншая арганізацыя была такая адкрыта антыкамуністычнай, а не Народны фронт, я думаю, што людзі да яе пайшлі б туды. Тады БНФ это быў як знак якасці, як знак дзяржаўнасці. Расстаноўка гульцоў на палітычным полі 90-х у Беларусі выглядала такім чынам. Супраць пераменаў выступалі армія чынавенства са старшынём Савету міністраў Вячаславам Кебічам, прасавецкая дэпутацкая большасць са спікерам Вярхоўнага Савету Мікалаем Дземянцеем і Камуністычная партыя БССР, якой кіраваў Анатоль Малафееў. Галоўным нападнікам на камуністычную наменклатуру і савецкую сістэму стаў Беларускі народны фронт на чале з Зянонам Пазняком. Абаронцамі і паўабаронцамі дэмакратыі былі папулярныя палітыкі-адзіночкі ў парламенце: Станіслаў Шушкевіч, Генадзь Карпенка, Віктар Ганчар, Анатоль Лябедзька, Дзмітрый Булахаў, Аляксандр Лукашэнка. Когда было открытие первой сессии 15 мая 90 года, то люди буквально прилипли к телевизорам, к радиоприемникам и так далее, потому что они действительно связывали с новым парламентом изменения своей жизни к лучшему. Уявіце, вобразна кажучы, мы ў світарах, у джинсах прыйшлі в Верховный Совет. То есть мы людзі з вуліцы. Конечно, я зайшоў у гэты будынак, і мне было просто цікава. Ну, крышку унутры сярбела, ну, што я тут? Але, умоўна кажучы, мы прыйшлі з гэтых мітынгаў, мы выйшлі з асяроддзя людзей, а там засцёгнуты на ўсе гузікі квадратныя партыйныя бонзы. Вот ідзеш, на цябе азіраюцца. Вот ты бачыш, они азіраюцца, потому что яны на нас глядзелі на нейкіх, як як бы мы з космоса. Вось прыблізна так выглядала тыповая савецкая кватэра на пачатку 90-х. Адзіным гаджэтам для баўлення часу ўсёй сям'і быў тэлевізар. Вось гэта зала паседжанняў Верховного Совета БССР. Тут працуюць народныя дэпутаты, нашы з вамі выбраннікі. У гэтай зале кожная асоба мае вось такое працоўнае месца. Ну, здаецца, мягка і зручна. А гэта стол, таксама вельмі зручны. Як бачыце, ўсё створана для плённай працы. Вось тая самая кнопачка, на якую дэпутатам раз-пораз прыходзіцца націскаць, паглядаючы на табло за спиной. Ох, і цяжкая ж гэта праца. Мы маем даволі вялікі парламент, у якім хапае моцных і яркіх асобаў. Але між тым астролаг Павел Глоба, зірнуўшы на зоркі, сказаў, што сапраўдны лідар з'явіцца ў нас толькі гады праз тры. Адкуль ён прыйдзе, якім ён будзе, мы не ведаем. Когда депутаты уже новой волны пришли в Верховный Совет, они все-таки начали осознавать, что они реальная сила политическая. Мы разумелі, што мы прыйшлі тут не глядзець на гэтых, мы прыйшлі нешта рабіць, будаваць. За намі стаяла моцная арганізацыя і сотні тысяч людзей, якія падтрымалі Беларускі народны фронт. Жыве Беларусь! Калі ўжо у нас фракцыя Беларускага народнага фронта ўтварылася, Александр Григорьевич прыходзіў, і ён пры мне гаварыў Пазняку, што давай вот я буду тут узначальваць эту фракцыю, вот нашу беларускую, а ты будешь на вуліцы працаваць там, ну, падзелім. І я вот думаю, вот такі падзел, вот до чаго ён мог прывесці, калі б гэты чалавек стаў. В июне 90-го года Лукашенко публично заявил, что с вами, товарищ Поздняк, можно и нужно работать. Потому что если бы мы так верили в свои идеалы, как верит Поздняк, то дела бы у нас шли намного лучше. Камунізм КПСС пачалася у Мінску, тут павінны сканаць. Звычайна у асяроддзі камуністаў лічылася, што Беларусь — гэта такая краіна, дзе такі рабочы клас, это вітрына сацыялізма і ўсё астатняе. Яны лічылі, што гэта такі аплот. Номенклатура очень сильно сопротивлялась. Они боялись новых лиц. Эти люди хотели контролировать по-прежнему все. Оно не получалось. Прежняя система контроля, партийного контроля разваливалась. Искали какие-то другие ходы. Палітычная свядомасць крэтынская, нікчэмная, нічога не разумеюць. Разумеюць адно: я начальнік, ты дурань. Ты начальнік, я дурань. Это вот галоўнае, што засталося у памяці ад вывучэння ўсіх грамадскіх навук. Прагніла сістэма так моцна, што зварот назад уже быў немажлівы. Просто людзі зразумелі, што ўсё, трэба нешта новае. Тэндэнцыі да незалежнасці пайшлі ў балтыйскіх краінах адразу. Потым праводзіцца рэферэндум і прымаецца дэкларацыя в Украіне. Потым выбіраюць Ельцына прэзідэнтам Расіі, і прымаецца дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце Расіі. І вось мы на адным з паседжанняў апазіцыі сидзелі, а што ж мы маўчым? І Зенон Пазняк говорит: «Валентина, ты мог бы да раніцы накідаць праект дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце Беларусі?» Я говорю: «А чаму б і не?» З дэкларацыі аб суверэнітэце. Дзяржаўны суверэнітэт Беларускай ССР сцвярджаецца ў імя вышэйшай мэты свабоднага развіцця і дабрабыту, годнага жыцця кожнага грамадзяніна рэспублікі. Ну, на пачатку атрымалася так, што сказали: «Как это так можно, какая независимость?» Але буквально на завтра Горбачев выклікаў старшыня Верховных Советаў союзных рэспублік у Москву. І Дементей, поехавши туды, праз дзень вярнуўся, сказал, как хорошо получилось, что оппозиция разработала вот этот документ. Горбачев сказал, что надо уже вам принимать всем декларации о суверенитете, а я сказал, а мы уже наработали. Принятие декларации не свидетельствовало о стремлении республики выйти из Советского Союза, а просто укрепить свое положение, как наиболее, ну, укрепить положение, стать более самостоятельным. Яны зноў выпускаюць пустую паперку і думаюць, што пагуляюць, заключаць саюзны дагавор і выкінуць, а вы тут, дурачки, хадзіце пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Так вот, мы не павінны гэтага дапусціць, таму што не яны даюць суверэнітэт, а мы яго павінны ўзяць. Мы павінны гэта ўспрыняць сур'ёзна. Гэты дакумент трэба ўспрыняць сур'ёзна, які б не быў. Арганізоўвацца, дабівацца. Мы павінны, як кажуць, падняцца з каленяў. Савецкая эліта, яна б жыла б і сейчас, і зараз пры Савецкім Саюзе, дзе ў складзе ў Расіі. Для іх на самай справе яны не думалі пра незалежную краіну. Яны думалі, што это немажліва жыць незалежна. Людзі у большасці, якія сядзяць у гэтым савеце, дзякуй Богу, што яны хоць навучыліся выгаварваць слова «суверэнітэт». Яны абсалютна да яго не падрыхтаваны. А тыя, хто умеюць яго выгаварваць, ён ім не патрэбны. Калі толькі дэкларацыя уже была абвешчана, уже стала зусім іншае жыццё. Уже некаторыя пачалі і камуністы задумвацца. Прэса пісала: Аляксандр Лукашэнка. Сённяшні камунізм ЦК КПБ не адпавядае прынцыпам, якія былі закладзеныя класікамі, якія мы засвоілі з малаком маці. Анатоль Лябедзька выказваўся пра камуністаў больш радыкальна на адным са сходаў у Ашмянскім раёне, папросту шакаваўшы мясцовую наменклатуру. Я сказаў полымяную сваю прамову, якая прывела ў шок Владимира Ильича і мясцовую вертыкаль камуністаў, калі сказаў, што вот всю эту камуністычную нечисць трэба запускаць у каналізацыйныя трубы і спускаць у рэчку Ашмянку. Так што перакрывіла тады, відаць, Владимира Ильича. Упершыню 73-й гадавіны кастрычніка прайшла ў Мінску без традыцыйнай дэманстрацыі. Упершыню тут разам са звычнымі лозунгамі з'явіліся альтэрнатыўныя. Удручающей картины я особенно не вижу, если только кучка вот этих, ну, я не знаю, как их назвать, но мне это очень странно, конечно, мы не привыкли к этому. И как это допустили, чтобы вот эти люди, отщепенцы от всего радостного праздника, вот на центр вылезли, не знаю, с какими-то требованиями. Мы не маем суверэнітэту, мы не маем незалежнасці, мы не маем сваіх нацыянальных банкаў, сваіх грошай, сваёй валюты, свайго войска. Мы не маем нічога. Мы маем Чарнобыль і свае рукі. Таму, пакуль не будзе незалежнасці, мы ніколі не падымемся з каленяў. Самае важнае нам цяпер атрымаць незалежнасць ад гэтай імперыі. Свабоды і праўды стала болей, дыхалася вальней, але жылося, выжывалася на сконе СССР людзям вельмі цяжка, вёскі і дачы не ратавалі. Мізэрныя заробкі, аграмадныя чэргі, татальны дэфіцыт літаральна ўсяго. Туалетнай паперы, грэчкі, мыла, накрывак на закаткі. Раптам дэфіцытам, як зялёныя бананы, што даспявалі ў кватэрах беларусаў, завернутымі ў футра, сталі каўбасы. І вось тады цярпенню беларусаў прыйшоў канец. Беларусы выйшлі на каўбасныя бунты. Какие цены в магазине какие? Повысились 2, 3, 4 раза. А зарплата у нас? Детям за сады платить по 40-50 рублей. Все. За что жить, спрашиваю? Кушать каждый день хочется. Рост цен, он вызвал практически катастрофу системы партийного управления в Беларуси. Конечно, они все чувствовали, конечно, они все понимали. Им просто бежать было некуда. Сегодня в Минске, в Орше, в Солигорске остановились крупные предприятия. Часть людей вышли на площадь Ленина и ждут ваших взвешенных, нормальных решений. Пачалі страйкі, і мы стаім тут на плошчы Леніна, так званай плошчы Незалежнасці. І з боку Інтэграла ідзе якая шэрая маса, моцная маса. І весна, і хмары разбурились, і солнце. Во главе колонн, которые шли на площадь, стояли директора заводов. Они понимали, что либо сметут партию, либо сметут партию вместе с ними. Конечно, им не хотели. Конечно, им хотелось остаться. Поэтому они открывали двери, говорили: «Идите на площадь», становились впереди колонны и шли. І калі спачатку першы дзень былі эканамічныя пытанні, то на другі дзень былі сфармаваны чыста палітычныя патрабаванні. Кому на сегодняшний день не ясно, что первое требование – это сменить систему? Раздавить гадину! Граждански, юридически раздавить Коммунистическую партию Советского Союза, не переступив через ее труп! Калі людзі сталі ухваляць палітычныя патрабаванні, гэта было доказам таго, што не калбаса іх вывела. Калбаса — гэта было толькі штуршок такі. А незадавальненне жыццём, тое, што ў краіне адбываецца. Добрые, как нам жить? Еще раз, я сегодня стою на страже порядка. Мы трапілі вот у, кажу зараз, тренд такі, так, калі валілася магутная імперія, калі подых вот этой свабоды пайшоў, калі людзі пачалі вот нешта рабіць, і яны бачаць, што за гэта няма наступстваў, няма турмы, няма гулага, няма звальнення з працы, і гэта расслабляе людзей, это робіць людзей такімі, якімі яны ёсць ад прыроды. Вперед в светлое будущее! У них всегда было светлое будущее, а народ прозябал в нищете. А мы показывали, что надо менять систему, чтобы чисто колбаса не изменится. И люди стояли 2 тыдні, каждый день. Войти в зал представителями рабочего класса и обратиться к народным депутатам. Прадстаўнікам рабочых не дазволілі выступіць на сесіі. І тады апазіцыянеры выйшлі на плошчу. Если только вы ослабите разумное давление на органы власти, все, на этом в Беларуси будет труба. Это я вам говорю как, ну, как вам сказать, как директор совхоза, как член партии, как хотите, понимаете. Но говорю вам однозначно. Только одна надежда на то, что вы разумно будете поджимать нас, понимаете? Орша полностью город, вот уявіце, не працуе, ідзе рэвалюцыя. Тысячу людзей стаяць заслоны на ўсіх этих перегонах. Рабочыя перакрылі чыгунку. І ні адзін цягнік ні з Москвы, ні ў Москву не ехаў. Всё стояло. Мы заставили считаться своим народом вот этот действительно Белый дом, как его здесь прозвали. Мы заставили их это делать. Что рабочие, служащие, пенсионерам к концу года должны быть поднята зарплата два раза. І вы можете задаць пытанне, дык чаму ж далей не пошло? У нас былі ключы ад краіны ў гэты момант. Ну, мы маглі остановить усе заводы. Была такая ланцуговая рэакцыя, але у гэты момант не знайшлись вот людзей, якія маглі б гэта выкарыстаць. У жніўні 91-го года ў Маскве частка камуністычнай наменклатуры паспрабавала ўзяць рэванш і ўратаваць савецкую імперыю ад развалу. Беларуская наменклатура чакала і гатовая была прыняць любое развіццё падзеяў. Але так званы путч праваліўся. І Вярхоўны савет БССР сабраўся на гістарычную сесію, яе потым назвалі «Сесія незалежнасці», у выніку якой мы сталі самастойнай дзяржавай. Як старшыня ўжо я мог ацэньваць, які пункт пройдзе, які пункт не пройдзе. У адной пазіцыі я памыліўся. Я баяўся, што надаць канстытуцыйны статус дэкларацыі аб незалежнасці, думаю, не пройдзе. А калі не пройдзе, то нам крах усього. Я это вельмі баяўся. І я нават мяне трэсла, што вот так вот, але дзякуй Богу. Дэпутатаў, якія хацелі па-ранейшаму гуляць на савецкім палітычным полі, а не ў самастойнай Беларусі, хапала. Напрыклад, Лукашэнка галасаваў толькі за парадак дня, а далей тымі лёсавызначальнымі днямі ў зале парламента адсутнічаў. Александр Григорьевич Лукашенко, ён ні разу не выступіў супраць Савецкага Саюза. Ён наадварот, мне на нейкім дакуменце запісана нават ягоны выраз, калі ён быў дэпутатам, выступаў, напісана, ён сказаў: «Так называемая беларуская дзяржава», разумееце. Когда в субботу я пришел на работу в здание ЦК комсомола, возле соседнего здания митинговали и носили гроб с телом Славы КПСС. Вы бачыце пахаванне памёршай учора Камуністычнай партыі Савецкага Саюзу. Провожаем сегодня в последний путь злодейски умерщвленного Славу КПСС. Я памятаю, калі вот адбылося гэтае галасаванне 25 жніўня 1991 года, плошча, на якую ніхто не заклікаў, была полностью заполнена. І 25, і 26, і 27 жніўня вуліца была дзень і ноч запоўненая. Слупы гірляндамі нейкімі былі абвітыя. Людзі прыносілі, моладзь танчыла вот усе гэтыя дні. Міліцыя разам з імі падтанцоўвала, бабулі прыносілі каву, гарбату. Вот это я вот пабачыў, што это было трэба. Людзі чакалі вось этой незалежнасці, людзям хацелось быць і незалежнымі, і свабоднымі. 19 верасня 1991 году БССР была афіцыйна перайменавана ў Рэспубліку Беларусь і былі зацверджаны дзяржаўнымі сімваламі бел-чырвона-белы сцяг і герб Пагоня. Герб Пагоня быў прыняты адразу неабходнай колькасцю галасоў, але праблема са сцягам была. Галасаванне ішло тры разы. І не дабіралася невялікая колькасць галасоў: 2, 3, 5. Адбываецца апошняе галасаванне, і не хапае аднаго голаса. І вось Дземянцей уже открывае рот, каб сказаць, што не прайшло, і вот раскрываюцца цэнтральныя дзверы, у залу убегае Віктор Шэйман і крычыць: «Я не паспеў дабегчы. Улічыце, калі ласка, і мой голас». І Дземянцей пытаецца: «Ну што, улічым?» І тут увесь Верховный Совет говорит: «Улічым». Когда ездишь и видишь, что на зданиях вместо красно-зеленого флага бело-красно-белый, это шок. Это достаточно серьезное испытание. Тебе нужно попытаться понять, что никто не оккупировал твою республику, а просто сменили символику. За 3 года действительно пришло понимание, что мы не республика, мы суверенное государство, а значит, у нас и суверенная символика, своя, не советская. Так, это тое, што я насіў з вялікім задавальненнем. Гэта таксама вот частка гісторыі беларускага парламентарызма. Это быў жывы Верховны Совет. Там былі жывыя людзі з эмоцыямі, з досведам. Гэта быў такі, я б сказаў бы, от пластылін, з якога можна было нешта ляпіць. Можна было ляпіць і Пагоню. А можна было вот і стары саўковы гэты знак. Это можна было. Что Советский Союз рухне. Гэта было уже всем зразумела. У Белавежскай пушчы, на былой хрушчоўскай дачы у Віскулях, на яве рыхтавалася нешта незвычайнае. І гром грымнуў. Мы ехалі ў Белавежскую пушчу для таго, каб абмеркаваць пытанне, як не замарозіць беларусаў зімой 91-92 года. І мы зразумелі, калі пачалі абмяркоўваць пытанне, што нічога мы не можам зрабіць у рамках існуючых заканадаўства, але ўсе мы пагадзіліся, што гэтаму перашкаджае Саюз. І ўсе пагадзіліся падпісаць гэтыя словы, якія прапанаваў Бурбуліс. СССР, як геапалітычная рэальнасць і суб'ект міжнароднага права, канчае сваё існаванне. Я не люблю уживать слово «развал Советского Союза». Это слово уживают сторонники Советского Союза, як быццам ён разваліўся, кімсьці быў развалены. Ён распаўся. Советский Союз эканамічна і палітычна прыйшоў да таго, што ён ужо не мог існаваць. А в день моего избрания первым секретарем ЦК Союза молодежи я после голосования поднялся, включил телевизор и узнал, что Советского Союза нет. Это спятить можно было вообще. Шок был совершенно невероятный. Здравствуйте, в эфире «Вести». СССР больше нет. Республики бывшей державы, за исключением Грузии и стран Балтии, их 11, учредили Содружество независимых государств. Его высшие органы – Совет глав государств и Совет глав правительств. Границы будут открытыми. У мяне непакой з'явіўся пасля таго, як мы падпісалі, я еду ў Мінск. І слухаю радыё, там усё Чучкевич, Чучкевич, все прозвища нормально, а мое так как только не склонять. Я подумал, завтра же коммунисты закатят такое, что развалили Союз. Ну и вы ж ведаеце, что было. Все. Один голос супраць. Доўгі час Аляксандр Лукашэнка гаварыў, што быў адзіным дэпутатам, які галасаваў супраць распаду СССР. Пакуль былы старшыня Канстытуцыйнага суда Валер Ціхіня не сказаў, што гэты голас супраць у пратаколе галасавання быў ягоным. Я не бачыў ніводнага чалавека, які б выйшаў пратэставаць на плошчу Незалежнасці супраць таго, што распаўся Савецкі Саюз. И это очень удивительно, потому что люди жили 7 десятилетий практически и не выступили на защиту своей страны, которую так якобы славили и так далее. Люди отомстили, скажем так, советской власти за то, что она пренебрегала ими, их, скажем так, заботами, их свободой, их правами и так далее. Палітычнае жыццё ў той час віравала ў Вярхоўным Савеце. Я тады працавала парламенцкім карэспандэнтам «Белта», і асноўныя навіны мы даведваліся ў кулуарах, у буфеце. Людзі сачылі за падзеямі праз прамыя трансляцыі па тэлевізары і, галоўнае, праз радыёкропку, яе тады называлі «брахучка». А потым усё пачутае абмяркоўвалі на працы, у крамах, у транспарце. Вось вам тагачасныя сацыяльныя сеткі і форум. Члены ўрада, добрай раніцы, паважаныя запрошаныя. Прашу народных дэпутатаў падрыхтавацца да рэгістрацыі. Прысутнічаюць 310 народных дэпутатаў. Кворум у наяўнасці, пачынаем нашу работу. Вярхоўны Савет 12 склікання быў абсалютна празрысты. У нас, дзякуючы тэлебачанню, быў прамы эфір і радыё, канешне, так. Брахучка у нас в учительской работала, брахучка, точка. И в перерывах врывались учителя в учительскую с воплем: «Ну что там, о чем?» Ну, те, у кого была форточка, кто сидел и слушал, рассказывают, что произошло. Ну, в точности, как бразильский сериал. Боялись пропустить что-то значимое. Значимого не происходило. Культурная жизнь, я бы сказал, она шагала немножко вперед, чем экономическая, потому что если культурная жизнь оживлялась, то экономика, к сожалению, не могла радовать такими результатами. Парламентская оппозиция БНФ и демократические силы обвиняли во всем правительство Кебича, а главное, в нежелании проводить реформы, в стремлении привязаться к России, ну и получить от нее льготы на газ, на нефть, на другие ресурсы. Ну вот уявіце, для іх альма-матэр был СССР. Ніхто з этой номенклатуры не хотел будаваць сваю краіну. А яна получилась, эта краіна. Это ведь все совпало с невероятной инфляцией. И деньги буквально таяли. Если вы прочитаете дневниковые записи Ивана Петровича Шамякина, вы увидите, что там уже просто речи не идет ни о каких творческих вопросах. Там деньги, деньги, деньги. Все тает, все испаряется, все меняется. Як проста грамадзянін Рэспублікі Беларусь хачу сказаць, што наша правительство не хоча, мабыць, нічога рабіць, бо жыццё ў нас стала вельмі дрэннае. Нідзе нічога няма, але калі што і ёсць, так па вельмі высокіх цэнах. І вельмі вялікія чэргі, бо купіць няма нічога нідзе. Мясцовы універмаг, які ведае дакладна кожны жыхар раёна, таму што і ў 90-х вот такое ж было аблічча, тут нічога не змянілася. Быў дэфіцыт і велічэзныя чэргі. Я сам памятаю, тут нейкі посуд купляў, трэба было стаяць некалькі гадзін з гэтымі там талончыкамі, каб атрымаць. Вот гэты будынак бачыў усё, што тут адбывалася. Гэта, канешне, ой ля-ля. Тыя людзі, пра якіх я казаў, што вот камуністу зрынем, і ўсё будзе добра, а прашло 3 гады, 2 гады, все, уже камуністу няма, а ўсё горш і горш жыць. Резким падением жизненного уровня ностальгия по советскому прошлому начала просыпаться, усиливаться. Люди начали, конечно же, под крики всех популистов и так далее, начали, ну, все более оборачиваться к советскому, считая, что и лучше бы был Советский Союз. І я думаю, што Лукашэнка як палітык, ён проста ў той час зрабіў вось стаўку на ностальгію. Аляксандр Лукашэнка, ён, відаць, быў калі не топавы, то быў па актыўнасці адзін з самых актыўных. Ён выходзіў да мікрафона, ён гаварыў, як і зараз. Трэба пра там нараджальнасць, ён пра нараджальнасць. Трэба там пра кароў, ён пра кароў. Трэба пра космас, welcome, без праблемаў. Вот па актыўнасці ён быў такі адзін з самых прадвінутых. Ну і, натуральна, яго заўважылі і людзі. Люди увидели перед собой политика, который отвечал их внутреннему запросу. Он ведь говорил: «Я такой же, как вы». И они увидели себя. Нам не удастся уже стать президентом, нам не удастся достичь высоты. Он это сделает. Они ждали мстителя, вот они получили мстителя. И только во имя будущего, во имя наших с вами малых деток мы это должны сделать. И не надо здесь замазывать эти проблемы. Каждый за свое должен ответить. Таму ён чыхвосціў уже і Кебіча ў хвост і ў грыву. І калі трэба, ён там мог і падыграць пад нейкую агульную сітуацыю. Таму ён быў таксама адным з лідараў такой думкі, уплыву, як той же Пазняк там для нейкай колькасці. І ён быў. Аляксандр Лукашэнка, ён быў даволі кантактным чалавекам. Мне памятаецца, як калі Аляксандр Лукашэнка прыязджаў, ён заўсёды прывозіў нам які-небудзь пачастунак. Вот прыходзіў, ён мог там корзину груш привезти. «Что вы тут сидите, пишете?» Ён неяк кажа мне: «Вы там прыпаркавалі свае «Жыгулі», можна я крышку пераганю, каб паставіць свае?» Ну, я говорю: «Перагони, калі хочаш». Так даў яму ключ. Прыходжу, «Жыгулі» стаяць на тым самым месцы, на якім стаялі, і так багажнік грунтоўна загружаны агуркамі. З Аляксандрам Грыгоравічам я не піў ні каву, ні піва. Пілі самагонку аднойчы, это было. Прывёз гарлачык самагонкі шклоўскай, і калі закончыўся футбол, ужо там памыліся ўсе, селі, і Аляксандр Грыгоравіч разліў гарэлку. Гарэлка была, ну, я невялікі спецыяліст, але, здаецца, тады добра пайшло ўсім. Там, ну, па кілішку выпілі, і было нормально. Он еще не верил в то, что будет президентский пост, а в условиях парламентской республики он был неизбираем на высшие посты. То есть максимум, что могло быть, это пост заместителя председателя парламентской комиссии. Он этого не хотел. И он работал на будущее. Если мы будем заниматься критикой, мы превратимся в критиканов. Дело надо делать. Ён быў, як сказаў дэпутат з Іўе ад мікрафона: «Вот я, — говорит, — не пойму, — говорит, — с кем Лукашенко? Говорит. Утром он с демократами, вечером с коммунистами». Это было вот шыкоўная такая характеристика Александра Лукашенко. Это ён быў. Беспредел полнейший в плане защиты чести и достоинства каждого человека. Прокурорский, судей, милиции, коррупция снизу доверху. Непробиваемые, товарищи. Непробиваемые даже на нашем уровне членов Верховного Совета. Популярность Лукашенко принесла его деятельность на посту комиссии по изучению коммерческих структур, действующих при республиканских и местных органах власти и управления. Она была создана еще в июне 1993 года. Ну, в народе ее прозвали антикоррупционной. Многія такія радыкалы з аднаго боку і з другого хацелі б узначаліць гэтую камісію. Напрыклад, з боку апазіцыі это вельмі хацеў зрабіць Сяргей Антончык. Аляксандр Лукашэнка на пачатку сам ён не выказваў такога жадання. Анатолий Лебедько, депутат, предложил назначить Лукашенко. Что Лукашенко всегда очень выступал эмоционально против коррупционеров, всегда их громил. Улічваючы, што ёсць два самаадводы, я хацеў бы прапанаваць таксама канкрэтную кандыдатуру. Гэта дэпутат Лукашэнка. І менавіта каб ён узначаліў гэтую камісію. Дзякуй за увагу. Цытата Анатолія Лябедзькі. Калі была палеміка ці было там галасаванне ўжо ў працэсе дыскусіі, я мог і падтрымаць это абсалютна, вот для той сітуацыі нармальна. Лукашэнка ж не разглядаўся вот асабіста мной, я думаю, і многімі, як праблема. А Лукашэнка разглядаўся як інструмент вырашэння праблемы. Шушкевич заявил: «Давайте выберем Лукашенко, хочу, чтобы он стал большим начальником». Чулася так далей, што і хай ён зломіць сабе на гэтым шыю. Лукашенко так, добра, устаў, думалі, што он пасля рэплікі Шушкевича адмовіцца. Он кажа: «Ну давайте, чаму і не». Ну і аказалася, што это просто лёс яму зрабіў такі падарунак. Неожиданно для всех Лукашенко начал действовать очень активно. Вошел, скажем так, в дружбу со многими влиятельными правоохранителями, в том числе и Юрием Захаренко, который в то время руководил Следственным комитетом МВД. Прэса пісала: Александр Лукашенко. Беларусь распродается за рубежом оптом и в розницу за жалкие в масштабах республики гроши, чтобы набить валютную мошну огромной армии коррумпированных чиновников. Як толькі ён стаў у камісіі, то я памятаю, быў здзіўлен, бо я его быў намеснік. І я один раз выйшаў на калідор, а ён тут побач кабінета, мой побач. Я гляжу, і такая вялікая група людзей стаіць, такія все подтянутые НКВДшники былыя, дзяды такія. Ну бачна ж, военных бачна. Адчулі, відаць, свайго ці што, і вот яны цэлай калоны да яго валілі. Паралельна я бачу, як набірае Лукашенко за кошт сваёй вот дзейнасці на пасадзе змагара з карупцыяй. Я тады сімпатызаваў, я сам быў уваходзіў у гэтую камісію. Александр Лукашенко сказаў, што забярэ вот тое украдзенае наша і аддасць, і кожны спадзяваўся, што, ну, калі забяруць, можа, і мне трошкі аддадуць. Да яго сцікалі всю інфармацыю до Лукашэнкі, сядае група журналістаў, апрацоўвала, ніякой змаганні нічога не было, ніякіх, ён просто стаў набіраць кампрамат для сваей палітычнай дзейнасці. У снежні 93-го году Лукашенко зачытаў у зале парламента выніковы даклад антыкарупцыйнай камісіі. І гэта стала самай нашумелай падзеяй года. Буря, поднятая этим докладом, она была крайне неприятна. Я понимал, что это удар по системе государственного управления, а вовсе не по коррупции. Люди ему поверили. То есть в стране появился фактически новый идол, на которого начали поклоняться. Даже письмо было в Советскую Беларусь. Один читатель писал, что у нас не было света в конце туннеля, но наконец он появился, и это Александр Лукашенко. Ему удалось вот именно превратить комиссию в свой политический трамплин. Палітычны матч на пачатку 90-х скончыўся з лікам 1-1, нічыя. Дэмакратычныя сілы дабіліся незалежнасці Беларусі з усімі атрыбутамі, нацыянальнымі сімваламі, грашыма, арміяй. Але рэальную ўладу захоўвала савецкая наменклатура, і яна кантралявала парламент. Тым часам эканамічная сітуацыя заставалася вельмі і вельмі складанай. Каб набыць самыя звычайныя тавары, людзі ў ЖЭСах атрымоўвалі вось такія купоны, карткі, нейкія карткі спажыўца, і калі згубіш гэта, то трэба было чакаць наступнага месяца. Прадаваліся па такіх картках цукар, мука, крупа, масла, макароны, гарэлка, віно і многае іншае. Беларускія грошы, іх тады называлі зайчыкамі, ператварыліся проста у нейкія паперкі. І, зразумела, знайшліся сілы, якія скарысталіся сітуацыяй. Здравствуйте. А ці можна сказаць, што палітычную вось кар'еру Лукашэнкі і, па вялікім рахунку, потым лёс Беларусі вырашыла вёска, бо для іх ён быў свой? Лукашенко быў свой не толькі і не столькі таму, што ён там з вёскі, а таму, што ён апеляваў да мінулага. А гэта мінулае было людзям знаёмае, для многіх яно было дастаткова камфортным, яны хацелі яго вярнуцца. І Лукашенко абяцаў, што іх пасадзіць у цягнік, які паедзе туды. Ну как же жить? Я голосую и говорю, я голосую за советскую родину. И вот вы только что опустили бюллетень. За кого? За Лукашенко. За кого вы будете голосовать? Вы так далеко приехали к нам Да, сюда? Да. Я за кого буду голосовать? Я уже, по-моему, давно сказал. За себя? Как это вы только не знаете? Только за себя. Эти выборы прошли на достаточно высоком уровне. Организация была действительно на, я бы сказал, на высоте. Они проводились на основе Конституции, закона о выборах президента Республики Беларусь. У другім туры пераканаўчую перамогу атрымаў Аляксандр Рыгоравіч Лукашэнка. Не спали, думали про вас, Александр Егорович. У яго быў каласальны ресурс, на што былі нейкія ў мяне там спадзяванкі, што калі б вот гэты каласальны ресурс накіраваць на рэформы, мы б сёння, можа, былі крышку на пару крокаў наперадзе Польшы з такімі паўнамоцнымі, з такімі магчымасцю. Яму б не трэба было фальсіфікаваць нічога. Спадзяванні Анатоля Лябедзькі на дэмакратыю і рэформы пад кіраўніцтвам першага прэзідэнта Беларусі Аляксандра Лукашэнкі, якому ён дапамог перамагчы, разбурыліся дастаткова хутка. І таму з паплечнікаў, з гульцоў адной каманды на палітычным полі яны ператварыліся ў зацятых супернікаў. Але гэта ўжо іншая гісторыя.